У апошнія гады значна вырас досвед пра Беларусь у Кітаі. Усталяваліся трывалыя прамыя кантакты паміж кітайскімі і беларускімі аўтарамі, крытыкамі і перакладчыкамі. Аднак першае знаёмства з беларускай літаратурай у Паднябеснай адбылося яшчэ паўстагоддзя таму, у другой палове 1940-х гадоў. На мой погляд, мастацкая літаратура – гэта магчымасць пазнаць іншы народ, традыцыі, культуру, уяўленні, пазіцыю грамадзянскую, сацыяльную пазіцыю тых людзей, пра каго расказваецца ў тых ці іншых мастацкіх творах. Чаму чытаюць класіку? Таму што цікава, якія былі беларусы, альбо рускія, альбо прадстаўнікі іншых народаў і нацыянальнасцей. Мне здаецца, вельмі важна сёння, безумоўна, у першую чаргу працуючы са сваім айчынным чытачом, развіваць міжнародныя літаратурныя стасункі. У калекцыі Веранікі Карлюкевіч знаходзяцца знакавыя экспанаты, кітайскія выданні твораў Якуба Коласа, Янкі Купалы, Янкі Маўра, Аркадзя Куляшова, Кандрата Крапівы, Петруся Броўкі, Івана Шамякіна, Васіля Быкава. Падчас імпрэзы было паказана відэапрывітанне калег з Цэнтра вывучэння Беларусі ва ўсходнекітайскім педагагічным універсітэце ў Шанхаі. Мы прадстаўляем кнігі, якія былі выдадзены ў Кітаі з 1946 па сённяшні год, 2024. Гэта кнігі пераклады беларускіх аўтараў на кітайскую мову. Першая кніга, якая выйшла па-кітайску, беларуская кніга, гэта «Жалейка» Янкі Купалы. На імпрэзу завітаў і надзвычайны і паўнамоцны пасол Кітайскай Народнай Рэспублікі ў Рэспубліцы Беларусь Джан Вэньчуань. Ён выступіў з прывітальным словам і паразважаў над плённым літаратурным супрацоўніцтвам нашых краін.